Толькі за апошнія некалькі тыдняў супрацоўнікі крымінальнага вышуку і следчыя Драгічынскага і Пружанскага раёнаў выкрылі некалькі крадзяжоў буйных сум валюты. У адным з хостелаў Брэста у пастаяльцаў зніклі значныя сумы. В одном из хостелов города житель Российской Федерации похитил в районе 21 тысячи долларов США и почти 6 тысяч долларов также у гражданки Российской Федерации, которая в течение нескольких дней проживала в этом хостеле. Літаральна за некалькі гадзін падазроны быў затрыманы. Яго знайшлі ў адным з казіно горада. Усёй сумы скрадзенай грошай у яго ўжо не было. Прайграў. У большасці выпадкаў буйныя сумы валюты знікаюць з дамоў і кватэр. Так здарылася і ў жыхара Пружанскага раёна. Мужчына прадаў кватэру ў Брэсце, набыў домік у вёсцы. А большую частку грошай недзе схаваў у кватэры і забыў дзе. Каб знайсці прапажу, запрасіў у госці сваіх сяброў. Которые приехали в темное время суток, и за распитием спиртных напитков они вырабатывали механизм все-таки поисков этих денежных средств. После того, когда все уснули, то есть трое друзей и хозяин дома, один из новых гостей решил воспользоваться ситуацией. Проснувшись, он решил в частном порядке произвести поиски большой крупной суммы денег. Речь шла о 10 тысяч долларов США. Обнаружив данную сумму, он вызвал себе такси и уехал во свояси, в частности в город Брест, где часть денег он раздал на долги, а остальные деньги потратил на собственные нужды. Са скрадзенай сумы 10 тысяч долларов у злоце, калі яго затрымалі супрацоўнікі міліцыі, засталося 100 рублёў. Па ўсіх гэтых выпадках праваахоўнікамі дана прававая ацэнка. Узбуджаны крымінальныя справы падчас репрэсій артыкула 205 Крымінальнага кодекса Беларусі крадзеж у асабліва буйным памеры з трапленнем у памяшканні, якая прадугледжвае пакаранне да 4 гадоў пазбаўлення волі.